Шановні суайчыннікі, дарагія сябры, каляды і Новы год – гэта цёплае сямейнае свята. Таму я вельмі хачу звярнуцца да нашай вялікай сям'і, да беларускага народа. Гісторыя чалавецтва сведчыць, што для развіцця і росквіту патрабуецца свабода, грамадскі мір, павага да чалавека, добрыя умовы для эканамічнай дзейнасці і прыватнай ініцыятывы, добрыя адносіны з суседзямі. Гэта дае магчымасці для самарэалізацыі чалавека, дазваляе прыцягнуць інвестыцыі, мець сучасныя тэхналогіі, знаходзіць новыя рынкі. Не трэба навязваць іншы шлях нашаму народу. Не варта шукаць унутраных ворагаў, дзяліць беларусаў на сваіх і чужых. Нельга прыніжаць чалавечую годнасць. Немагчыма заганяць Беларусь у ізаляцыю ад цывілізаванага свету. Мінулы год быў складаным. Улада ўсё менш адстойвала інтарэсы грамадзянаў. Былі пазбаўлены льготаў пенсіянеры, студэнты, чарнобыльцы, непрацаздольныя людзі. Улада не выканала сваіх абяцанняў. Моладзь не можа нармальна вучыцца, знаходзіць годную працу. Кантракты не абараняюць, яны ствараюць атмасферу страху ў грамадстве. Заробкі не паспяваюць за цэнамі. Сёння становіцца ўсё цяжэй сумленна працаваць і карміць сям'ю. Пенсіянерам абяцалі павялічыць пенсію ў 2 разы. Дзе гэта? Кожны народ прагне лепшага для сваёй айчыны. Гэтаксама і беларусы. Я веру ў лепшы і светлы лёс нашай краіны. Мы еўрапейская нацыя. Хочам годна жыць, з верай, надзеяй, любоўю будаваць свой дом, ствараць сям'ю, расціць дзяцей. У нас багатая гісторыя, выдатная культура. Беларусь – гэта святое. Яна вельмі дарагая для нас. Нельга прадаваць краіну за танныя крэдыты. Мы дамагліся сваёй дзяржавы. У 2008 годзе мы ўсе святкуем 90 год утварэння Беларускай Народнай Рэспублікі, БНР. Гэта будзе год ушанавання беларускай дзяржаўнасці. Беларусы, размаўляйце на нашай мове. Шануйте нашу культуру, набывайте белорусское, читайте наше слово, слухайте вольное радио и глядите телеканал Белсат. Нам, белорусскому незалежному грамадству, трэба рабіць усё, каб і надалей прымушаць уладу, прызнаць нас, наши интересы, наши каштоўнасці, наш еўрапейскі выбор для Беларусі. Правда и дух продкаў за нами. Я хочу, каб кожны Новы год незалежнасці нашай краіны быў годам яе росквіту, годам, калі збываюцца надзеі, калі ў хатах цяпло і святло, багаты стол, а пад ёлкай чакаюць шчодрыя падарункі. Дарагія суайчыннікі, ад шчырага сэрца жадаю моцнага здароўя і шчасця, дабрабыту і любові вам і вашым сем'ям. З Новым годом! Усё будзе добра. Жыві Беларусь!